Працягваем з вами наши разважанні рэкалекцыйныя, тэму сэрца. Вчора трошку разважалі пра тое, чым ёсць сэрца, што это не, што ў духоўным плане мы не глядзім па-светску. І між іншым таксама казалі, што каб пазнаць сэрца, трэба разбірацца ў намерах сэрца. Як это скрытыя, ёсць нейкія тэмы, мы іх не ведаем, да канца самі сябе не пазнаём. І Гасподзь, канешне, па міласці сваёй, там, праз розныя гісторыі, праз нейкія там выпрабаванні, часам нам дазваляе пазнаць нашае скрытае сэрца. Сёння хачу ў некаторых такіх прыкладах паказаць усё-такі, калі мы зацікаўленыя пазнаваннем свайго сэрца, проста ў якіх сферах, напрыклад, можна самога сябе пазнаваць. Увогуле ёсць такі цікавы вобраз, некалі мне быў ён да густу, прыйшоўся да спадобы. Это з дыялогаў Кацярыны Сіенскай, это сярэднявечны містык. І Кацярына Сіенская некалі убачыла такое жывое дрэва, і вакол яго вялікае драўлянае кола. Яна спыталася: Господі, што гэта такое? І Гасподзь ёй сказаў, што дрэва – это вобраз і жыццё, лісце – гэта мой Дух Святы, вечна жывы, вечна вясна. Гасподзь сказаў: гэтае дрэва мае корні. Корні яны пітаюцца пакорай. Перада мной, каб пазнаць мяне, як Бога жывога, трэба ўпакорыцца. І Кацярына спыталася: а што такое гэта за кола драўлянае? І Гасподзь сказаў: гэта бясконцае пазнанне, кім ёсць ты і кім ёсць я. Пазнаючы сябе, ты пазнаеш мяне. Пазнаючы мяне, ты пазнаеш саму сябе. І гэта бясконца. Кола такое закрытае. Это сапраўды такі цэлы, в прынцыпе, век жыві, век вучыся. Это такі цэлы працэс, ён бясконцы. Пры добрым жаданні мы ўвесь час самі сабе будзем здзіўляцца, адкрываючы нейкую праўду пра сябе. І спрабую нейкія вам трошку сферы паказаць, дзе я ў свой час адкрываў там нейкія падводныя цячэнні ці сэрца сваё. Найперш некалі быў я уражаны такім досведам Генрі Нувена. Усім раю, зрэшты, калі ёсць магчымасць пачытаць яго. Это галандскі езуіт, псіхатэрапеўт. І шмат кніг па-руску, ў інтэрнэце можна знайсці. Ён жыў у Амерыцы, у Канадзе, ўжо памёр даўно, святой памяці. Ён перажываў некалі вельмі сур'ёзны крызіс, дэпрэсію такую. І ён у часе гэтага крызісу прабываў у кляштары трапістаў. Это зачынены кляштар, такое проста вельмі суровае адасабненне. Ён у сваёй кнізе піша так: «Я марыў пра адзіноту». Піша: «Мне здавалася, што адзінота вырашыць мае праблемы». І тады, калі ён трапіў у кляштар трапістаў, ён піша: «Я стаў назіраць, што я даволі нервова правяраю скрыню, ці прышлі мне пісьма». Вельмі цікавы вобраз. То есть у ідэале ты сабе ствараеш адзін вобраз, а на самой справе ты не можаш без людзей. Ты маеш патрэбу ў людзях. Мяне, памятаю, это вельмі ўразіла, насколькі нашыя там недзе ідэалы так могуць рассыпацца, насколькі мы самі сябе не ведаем. Думаю, што ў нейкім сэнсе пра гэта спявае Віктор Цой. У адной з сваіх песен ёсць такія словы: «Ты хотел быть один, но это быстро прошло». Нешта падобнае. Падзялюся з вами, дзе я адкрываў свае нейкія там, сваё сэрца і дзе, у якіх сферах можна адкрываць. Першая тэма, где так много такой неадназначнасці, это мужчынска-жаночыя адносіны. Пра што хачу казаць? Калі быў у семінарыі, адзін з маіх выхаваўцаў некалі казаў такія словы, мяне яны тады дзіўна, вельмі здзіўлялі. Ён казаў: «Хлопцы, я вас толькі прашу, не навяртайце дзяўчат пасля 23 вечара». Тады я що думав, чому він такое говорить? А коли надо навертати?
Ён просто хацеў сказаць, да, што, магчыма, не пра Бога ўжо гаворка ідзе. Да. І пасля я зразумеў мудрасць вот таго, што ён расказвае. Як сапраўды мы, не ведаючы самога сябе, не ведаючы сваіх патрэбаў, мужчынскіх, жаночых, сексуальнасці, эмоцый, як это лёгка вот прыкрыцца, напрыклад, Богам, пабожнасцю, а на самой справе там увогуле гаворка пра ўсё іншае на самой справе. Памятаю такі цікавы эпізод падчас адных рэкалекцый, калі мы моладзь, выхадзіла моладзь тады на евангелізацыю, прабавалі на вуліцы евангелізаваць, людзям выпадковым расказваць пра Бога. І две дзяўчыны, которые ўдзельнічалі ў рэкалекцыях у Воршы, яны нарваліся на двух хлопцаў і хацелі ім пра Бога расказаць. І так гэтыя хлопцы цікава іх слухалі, так развесіўшы вушы. І ўрэшце дзяўчынам дашло, да, што Бог ім не надо. Яны, бедныя, ледзь уцяклі ад гэтых хлопцаў, прыйшлі там у касцёл, вярнуліся, прылетаюць да мяне і кажуць: «Отец, яны прыйшлі за намі. Ідзіце пагаварыце з імі». Я кажу, што ім скажу? Кажуць: «Ну, што-небудзь». Я помню, выйшаў, а хлопцы кажуць: «А где девочки?» Я кажу: «Ну, а на что?» Ой, так интересно, о Христе рассказывали. Я кажу: «Давайте я вам расскажу». Она: не надо. Нам надо девочки. Ну, это так троху камічна, да, то есть праўдзівая гісторыя, але а часам мы не так і не можам распазнаць гэтыя рэчы. Нам здаецца, што пра Господа ідзе размова. Даўно ўжо пра Господа размова не ідзе на самой справе. Памятаю мае першыя годы ў семінарыі, у навіцыяце. Вот я вельмі такую ці прывычку меў, ці патрэбу такую ўнутраную. Я пісаў пісьма сёстрам законным. Пасля я зразумеў, чаму пісаў пісьма сёстрам законным. Я для сябе прыняў рашэнне, што я вот хачу жыць як у манастве, у бязжэнстве. То есть мне не патрэбны ўжо дзяўчата, не хачу будаваць адносіны з дзяўчатамі. То есть мяне ўсё ясна было. Вот. Але што такое мужское асяроддзе? Это хворае асяроддзе. Это ненармальнае асяроддзе. І мне хацелася нейкай нармальнасці, да, каб нейкай теплыні такой, каб нехта нешта там разбавіў. Увогуле мужскія асяроддзе — это хворыя, это турма, это армія, это хворыя асяроддзі. Жаночыя яшчэ горшыя. Калі толькі калектыў жаночы, то ўвогуле катастрофа. Да, это зайздрасць, это подводные цячэнні тут же всплываюць. Да. І я вот такі, который вызначыўся, кім я хачу быць, святаром, у законе, у манастве, а жанчын недзе там не хапае, да, і я пісаў пісьма сёстрам. Канешне ж, не любоўныя, само сабой. Канешне ж, мы пра Господа разважалі, пра духоўнасць. І пасля я паняў, што не надо такое. Калі ў турму хадзіў у Воршы, мае падапечныя, много пратэстантаў было, яны называлі мяне брат Александр. Таксама памятаю такія смешныя эпізоды. Так, пару чалавек такіх было, што яны казалі: «Брат Александр, а может у вас в приходе сестры есть, чтобы переписываться с ними о Господе?» Я кажу: «А что сестры? А с братьями не пойдет никак?» Да, и так само такие. Я разумею людей, конечно же разумею. Ты сядешь у турме, надо выйти, ни кола, ни двора, ты уже думаешь про нечто, некие там перспективы твои, да, планы некие. Так оно есть. То есть это первая такая сфера, да, где такие, непроверенные, непознанные сферы нам усплывают. Калі я про это кажу, призадумаўся, конечно ж, найчасцей маюць праблемы маладыя з гэтым, не пазнаўшы самі сябе. Найчасцей маладыя маюць, але не толькі. Хочацца нават сказаць, ужо знаючы трошку нейкія гісторыі розныя, людскія, і нават жанчыны ў сярэдніх гадах, у старэйшых гадах, не сильно давярайце соседям, мужикам. Коли надо поремонтировать кран, да, не сильно доверяйте, не сильно запрашайте. Чайку попить с вареньем малиновым, да. Не заўсёды там про варенье разговор будет ісці. Осторожно с этими подводными тячэннями.
Ну, это одна со сфераў, да, где мы так вот нечакана часам некаторыя рэчы пра сябе недзе пазнаём. Другая сфера, дзе, напрыклад, усплываюць таксама такія трошку непазнаныя для нас рэчы, вот гэтыя скрытыя намеры ўсплываюць. Гэта, напрыклад, тэма служэння. Мы, як веруючыя, вот, кажам, што мы хочам Господу паслужыць. В прынцыпе, это класнае жаданне. Але самі праверце сябе. Ці вы з той самай радасцю будзеце служыць, ну, я вот задаю сабе пытанне, вот, напрыклад, жанчыне, которая прыемна пахне, добра апранутая, прыемна на слух, вот, пагаварыць, а другі варыянт, это, напрыклад, ванючы абостаны бомж. З той самай радасцю мы будзем служыць, вот, пра Господа расказваць, ці не? И оказывается, что, ну, як бы намеры могут быть не до конца чистые. То есть это процесс очищения нейкага, да. Не на гэтым тыдні мы чулі такі цікавы матыў у чытаннях пра блуднага сына, пра старэйшага, вось этой знакамітай прыпавесці, калі там узнікае этот конфликт, і гэты старэйшы сын прэтэнзіі высказвае айцу. Я столькі гадоў служу табе, а ты мне нават не даў казляня, каб я мог парадавацца з сваімі сябрамі. То есть чалавек служыць, вот, а на самой справе ў яго скрытыя нейкія чаканні. Яму хочацца аторвацца, а не проста паслужыць. Калі пра служэнне мы гаворым, напрыклад, Езус у пэўнай прыпавесці кажа: «Кажыце так, слуги мы недостойные, негодные, мы выканали тое, что повинны были выканать». Вот это вот служение. С такими вот чистыми намерами. Ты просто выканал и не чакаешь ничего взамен, не чакаешь падзякі, не чакаешь прызнання. А калі ты служишь и ў выніку чакаеш, што заўважаць твоё служэнне и падзякуюць, а яшчэ некаторыя абавязкова пакрыўдзяцца, калі не падзякуюць, ну тады пытанне, пра што ідзе размова. Это ўсё такія вот скрытыя намеры, так вот усплываюць тогда. Часам вот так вот зайздрасць людзям усплывае. Вот просто трэба стварыць адпаведныя умовы, да, вот і яна раз усплыла. Да, здавалася, што мы там з чыстым сэрцам і так далей, і так далей. У Евангелии ад Матвея, калі Христос гаворыць пра нашыя вось гэтыя вядомыя практыкі Вялікага паста, пра пост, малітву і міластыню, Пан Jesús гаворыць менавіта пра намеры. І он кажа: не будьце як крывадушнікі, которые робяць усё гэта, а на самой справе хочуць людзям паказацца. І вот здаецца, нібыта ж неблагая справа, да, і моляцца доўга, і пасцяцца доўга, да, вот, і міластыню даюць. А Пан Jesús кажа, што яму надо намеры, з якім сэрцам вот усё это робіцца. Ці, напрыклад, хто ўжо трошку пазнаваў жыццё духоўнае, і часам мы чуем, што ёсць такое паняцце кіраўніцтва духоўнае. Таксама я бачыў такія часам рэчы. Як на маю думку, у большасці нам не трэба кіраўнікі духоўныя, у большасці. Рэгулярны сталы спавяднік – это одна справа. Это ёсць у этом логіка вялікая, таму што, каб не расказваць вот 10 раз тое самае пра сваё жыццё. Калі трэба парада у святара, вот, задаць пытанне ксяндзу, да, это другая справа. А кіраўніцтва духоўнае – это ўжо што? Это ўжо ўзровень містыкі, это Тэрэса Авільская. И часам люди вот просто тому, что на это мода. Да, вот. Ты можешь про себя думать, что ты такі вот там вялікі, нейкі ўзровень высокі, жыцця духоўнага, у цябе там кіраўнік. Я памятаю ў некаторых выпадках, калі мяне прасілі аб кіраўніцтве, я часам задаваў простае пытанне: а чаго вы чакаеце? Люди бедныя пужаліся. Потому что ничего не чакали, да, то есть это вот як некая мода ўсё адно. Помню, як я радаваўся, калі одна дзяўчына, которая даволі часто прыязджала і на размовы, і на малітву, і ў пэўным моменце сказала: «Отец, мне ўрэшце адкрыліся вочы.
я у вас шукала папу. То есть ей было, не хапала папы. Он был физично, але его толку не было. То есть он не исполнял свои роли. И у ей был голод, такое часто есть, да, многие проблемы, особливо девчата переживают, многие проблемы, потому что дома не было просто папы, он не виконував свои роли. Да, и тому часом от ксенза некоторые отклеиться не могут, тоже свои схемы. Потому что это пошуки папы на самой справе. Это все такие вот скрытые речи, это такие разные темы, это важно. Недзе там их поднимать, познавать, гэтыя темы. І цікава, наколькі гэта ўвогуле вялікая тайна, нашае сэрца. Наколькі гэтая тайна непазнаная для нас, непазнаная для іншых. Я хіба што ўжо казаў пра гэта. Вот чаму Господь не дазваляе нам судзіць? Таму што мы сэрца не ведаем. Мы нават часта свайго не ведаем сэрца, а іншага тым больш. Мне вельмі падабаецца, я ў захапленні ад гэтай гісторыі пра цара Давіда. Бог выбірае яго менавіта за сэрца. Бог паказвае прароку Самуілу, што ён адкінуў Саула, цара, і цяпер ён выбірае Давіда. І Бог кажа на пачатку ісці гэтаму прароку у дом Єссе, і там будзе цар. Яны чыста по-людску глядзяць, от такі, які добры кандидат на цара. Там падыходзяць сыны, адзін, другі, трэці, і Бог кажа, не той, не той, не той. І тады пытаецца Давід, а ў цябе ёсць яшчэ сыны? Єссе кажа, да, ёсць. Малы, рыжы, на полі там недзе. Заві яго. Пазвалі Давіда. І Бог кажа, вот, гэтага я выбраў. І тады Бог тлумачыць. Чалавек, это просто гениальныя словы. Чалавек глядзіць на тое, што знешняе. Ацэньвае потому, што знешняе, а я гляжу на сэрца. І Самуіл памазвае Давіда на цара. Пасля праз нейкі час мы чытаем другую гісторыю. Калі адбываецца знакамітая бітва, вайна з філістымлянамі, там будзе бітва з Галіафам. Давід не павінен быў быць на той бітве. Ён прыносіць ежу сваім братам, которые пайшлі на вайну. І адзін з ягоных братоў некалі мяне сапраўды ўразіў гэты ўрывак. Ён гаворыць, што ты сюды прыйшоў, Давіду? Я ведаю твое, у русскім перакладзе написано, высокомерие. Я ведаю, што ты прыйшоў пасмяяцца з нас. І ён асуджае Давіда. І вот што мяне ўразіла? Бог выбраў гэтага хлопца менавіта за сэрца. А родны брат, который з ім жыве з дня ў дзень, з месяца ў месяц, з года ў год, ён не бачыць, хто такі Давід, ён паняцця не мае пра Давіда нічога. І вот такія штукі адбываюцца ў нас часта. Мы можам жыць у сем'ях, браты, сёстры, бацькі, дзеці, цэлымі пакаленнямі і паняцця не ведаем, хто мы такія. І па гэтай прычыне Бог забараняе судзіць. Яшчэ адзін з такіх, это розныя прыклады, вам даваў, яшчэ адзін з такіх, тэмы сэрца, важнасці. Я ў свой час, калі, сказаў бы так, это характар нават Святога Духа. Я ў свой час, калі пазнаваў Святога Духа, то здзіўляўся такой рэчы, што ёсць такія, бачыў, такія некаторыя святары ў маім жыцці, это канкрэтна адзін быў святар. Я тады вучыўся ў Любліне, это 400 000 католікаў, это поўна імшаў, поўна касцёлаў, але я ведаў, што ёсць адно месца, куды я пайду, я буду слухаць, як прапаведвае гэты святар. Я ішоў другі раз на імшу, каб паслухаць, як ён прапаведвае. І мяне здзіўляла адна рэч. Кожны раз, калі я яго слухаў, я задаваў тое самае пытанне. Адкуль ты мяне ведаеш? Бітком набіты касцёл. Здавалася, што усім жа ж казанне ідзе. Усім. А мне здавалася, што ўсё адно, як Бог мне канкрэтна гаворыць. І это было не адзін раз, это было раз за разом. Я спецыяльна хадзіў на гэтыя імшы. Я не разумеў, што это такое.
пасля зразумеў, што так гаворыць Святы Дух у сэрца нашае. Это не інфармацыя, што мы раптам зразумелі, веды такія, да, это нешта намного глыбейшае, это то, што кранаецца твайго нутра. Мяне такіх пасля з іншымі, з такімі служителями Божымі падобныя гісторыі былі. Это ўсё адно, як Бог тебе кліча па імені. Да, это не веды. Это нешта намного глыбейшае. Памятаю такі адзін з яркіх эпізодаў. Я паехаў тады яшчэ на Украіну, хацеў пазнаваць школу евангелізацыі, што гэта такое. Але у мяне задача была, я хацеў пажыць сярод капуцынаў, кляштар, з імі больш паразмаўляць. І прахадзіў тады курс евангелізацыйны, і я так трошку удзельнічаў, трошку не, з капуцынамі гаварыў. І пайшоў, калі ведаў, што будзе навука пра Святога Духа, у мяне ўжо быў нейкі вопыт мой асабісты трошку, і я такі думаю, пайду паслухаю, што яна гаворыць пра Святога Духа. Вельмі класная катэхеза была, я зусім згаджаўся, там Славік такі аніматар быў, ён прапаведваў вельмі класна, прыклады даваў. А я памятаю, я сяжу і сам сабе думаю, усё, што ты гаворыш, это класна. Але самае галоўнае, я так сам сабе кажу, гэта мудрасць Святога Духа. І раптам гэта Славік спыняецца і гаворыць так, ведаеце, а на самой справе ўсё, што я вам толькі што сказаў, гэта ерунда. А самае галоўнае, гэта мудрасць Святога Духа. І далей гаворыць, і гэта ведаю я, і гэта ведае отец Александр, на мяне паказвае. Я там апошнім лаўцы, як сядзеў, так ледзь не накрыўся там. Я сяжу, думаю, Господи, это як? Як такое можа быць? Часта людзі здзіўляюцца, калі пойдуць да нейкіх там, хадзіўшы да бабак, ой, там бабка нешта там праўду нейкую сказала, калдунья. Ніколі ніякая бабка, ніколі ніякія прадказателі не скажуць, што ў тваім сэрцы. Ніколі. І тут я чую, што гаворыць пра сэрца тваё. Так прамаўляе Святы Дух. Я пасля украінцаў пытаўся, у капуцынаў пытаўся, а што за Славік быў? Яны кажуць, без паняцця. То есть там много розных было, я так і не даведаўся, што это за чалавек. Все адно, як Бог па імені цябе кліча, да, сэрца — это тое месца, дзе перш за ўсё мы з ім сустракаемся. Перш за ўсё, не ў ведах нашых. І яшчэ такі момант, я гэтую тэму, чаму ўвогуле рашыў на рэкалекцыях разважаць, чаму падняў гэтую тэму. Канешне, там за годы розных гісторый мне назбіралася, там з Духам Святым, але я заўважыў, упрытомніў, найбольш хіба што упрытомніў такую рэч, што тады, там і 20, і 25 гадоў назад, пазнаючы Святога Духа, у мяне працавала ўва мне адна такое дзіўнае правіла, і не ведаю нават, адкуль яно ўзялося. Я сам сабе казаў, што мне трэба, каб лажылася на сэрца. Я так пра ўсё казаў. Калі ты молішся, трэба, каб на сэрца лягло. Калі ты слова чытаеш, трэба, каб на сэрца лягло. І памятаю, этот мой настаўнік, такі духоўны, ён некалі такія простыя словы сказаў, што слова трэба адкрываць на каленях. Я ўсё зразумеў. Я ішоў у капліцу, я браў Біблію, адкрываў слова, станавіўся на калені і пачынаў маліцца. І мне не трэба было чытаць, каб там разабрацца, ўсё там. Мне трэба было, што мне ляжаць на сэрца. Я не ведаю, як ты стаіш, слухаеш. Што ляжаць на сэрца. Сам сябе слухаеш. Што Дух Святы паложыць на сэрца. І так, у прынцыпе, увесь час, усе годы святарства, так ёсць. Мне такое, адзін з самых вялікіх маіх страхаў, я ўжо там прызнаюся, адзін з самых вялікіх страхаў быў у тым, што калі-небудзь прыйдзе такі час, што мне Бог не паложыць на сэрца. І я з жахам думаў, а што я тады скажу? То есть мне не будзе чаго сказаць. Я памятаю, я сам здзіўляўся, як это не будзе. Што у цябе ведаў не хапае. Часам мне так сянзы кажуць, там, рэкалекцыі, там, ці казання. Кажа, ты ж так много прапаведваеш, што ў цябе няма чаго сказаць. Веды, да. Ведаў поўна. Нават беда, аж галава пухнець ад гэтых ведаў.
А сэрца — это зусім другая тэма. І ў этом-то ўсе і справа, што калі Гасподзь да сэрца прамаўляе, тады табе ёсць што даць. А веды, вот вы глядзіце, пераконваеце сваіх родных пра веру і так далей. Да, вот пераконваеце сваіх родных, каб яны паверылі. Да, людзі не слухаюць. Вы гаворыце першы раз, 5, 10, людзі не слухаюць і не будуць слухаць, таму што это ўсяго толькі веды. Калі ў Святым Духу, это ўсё не так. Я памятаю, калі падчас адных рэкалекцый малодзенькая дзяўчына падышла да мяне з нейкімі там тэмамі сваімі. Па-мойму, ёй было 18 гадоў. І расказвала, не памятаю нават усіх там нюансаў усяго. І я ёй што мог параіў, а потом нечакана ёй кажу: слухай, памаліся за мяне. Яна, бедная, ў такім шоку была, да, 18-гадовая дзеўка, да, я ўжо святаром быў. Я кажу: памаліся за мяне. Яна, бедалашка, напрягла свой мозг, стала молиться. Слово одно, слово другое. Вот так вот молится, скончила. Я кажу: добра, а цяпер памаліся сэрцам. Яна такая глядзіць на мяне: а як? Я кажу: не ведаю. Папрасі Святога Духа, каб ён у табе маліўся. Яна: добра, я паспрабую. І пачала молиться сэрцам. То есть яна сказала одно слово — тишиня, другое — тишиня. І пасля ёй Гасподзь даў дар моваў. Яна стала молиться на іншых моваў. 18-гадовая дзяўчонка. Я стаяў, помню, на коленях, яна за мяне молилася, дакладней, Дух Святы у ёй моліўся дарам моваў, а я стаяў довольны, як слон, таму што я ведаў, што вот зараз так будзе. Я просто это чакаў вот так вот, потому что Господь у сэрцы у нас нараджаецца. Это той орган, вот, где Он хочет с нами быть и сустракаться. Не ў пабожнасці нашай, не ў ведах наших, а вот менавіта ў сэрцы. И это не банальна. Это вельмі сур'ёзна. Калі я служыў у Чырвоным касцёле, пачынаючы парафію, і вот там ад амбона трэба было, ад месца, дзе святар сядзіць, да амбона трэба было прайсці там некалькі метраў. І памятаю, першыя годы святарства для мяне это заўсёды так вот кранальна было. Таму што я ішоў і прасіў: Пане Езу, на сэрца, вот, я тебе умоляю, толькі на сэрца, другога не надо. І я заўсёды, памятаю, адчуваў. Я адчуваў, што ён будзе гаварыць. Я ведаў гэтыя хвіліны, калі ён будзе гаварыць, таму што ён кладзе на сэрца. І таму, калі мы хочам хоць трошку нейкія сур'ёзныя адносіны мець з Господам, трэба пазнаваць сваё сэрца. Это тое месца, куды прыходзіць Святы Дух. Это нешта вельмі, вельмі, вельмі сур'ёзнае.